Многім хацелася б даведацца, што ўласна будзе ў Беларусі ў найбліжэйшыя месяцы ці гады. Я зараз кажу не пра прадказанні, а пра такія рэалістычныя сцэнары, ну што можа быць. І я ведаю чалавека, у якога можна запытацца. Гэта палітык, айцец беларускай незалежнасці пачатку 90-х Зянон Станіславович Пазняк. Вітаю вас. Добрый день. У канцы лютага 24 года ў Беларусі адбудуцца так званыя выбары. Так? Будуць не выбіраць, а прызначаць дэпутатаў там розных узроўняў. Ну і можа быць вы здзівіцеся, размаўляем з людзьмі знутры Беларусі, чакаюць гэтых выбараў. Кажуць, мы і перад 20-м годам думалі, што будуць самыя спакойныя выбары, а такая сітуацыя адбылася гістарычная. Так? Можа быць і зараз нешта такое, нейкая дынаміка. Як вы лічыце, ці могуць для рэжыма здарыцца нейкія непрыемныя сюрпрызы? Не, это выборы небяспечныя для грамадства. Таму, па-першае, акупацыя. Ускосна ён удзельнічае ў вайне, падтрымлівае агрэсараў. Законы не дзейнічаюць. Ідуць рэпрэсіі, людзей кідаюць у турмы, проста знішчаюць за нішто. У гэтай сітуацыі ніякія выбары не могуць быць. А для рэжыма можна было б выкарыстаць гэты момант, каб зачысціць усё до канца, каб людзі лёгкаверныя выйшлі б на вуліцы, можа хто-небудзь нават з пратэстамі, і знішчыць іх канчаткова. Таму я б вельмі засцярог, так як я засцерагаў тады, у 20-м годзе, бо я проста ведаў, што рыхтуецца правакацыя вялікая. Калі б тады людзі, была б магчымасць людзям стрымацца, каб яны паспелі, як кажуць, расфармавацца, то можна было б павярнуць усё па-другому. Так і тут. Нельга ізноў паддавацца на правакацыю. Это бандыты, якія забіваюць беларускі народ, якія знішчаюць іх у турмах, якія іх абгаварваюць, яны ж цярпець не могуць, яны ж пры слове беларускае іх карожаць. Таму я б ізноў заклікаў, не ідзіце ні на якія выбары. Усё роўна у рэжыму ніякай перспектывы. Мацуйце свае сілы. Мацуйце сілы, чакайце часу, настане другі час, і тады выйдзем усе. І шмат будзе залежаць, як будзе на Украіне, як будуць падзеі развівацца ў Польшчы, ўсё, але цяпер не той час, каб у чарговы раз падстаўляць сваю галаву пад рэпрэсіі. Зянон Станіславович, апошні раз мы размаўлялі з вамі у апошні дзень вясны ў Кіеве. І тады это быў час перад контрнаступам, многія чакалі трыумфу, былі ў добрым настроі. А вы былі стрыманым. Я хочу сказаць, што менавіта ваш першы сцэнар, які вы апісалі, это тое, што адбываецца сёння, я прапаную паслухаць. Небяспечны варыянт, калі контрнаступ не прывядзе да вяртання ўсіх тэрыторый. Это быў бы хорошы варыянт, каб усе тэрыторыі былі вернутыя. Хутчэй за ўсё, што гэта не адбудзецца. Такі вынік контрнаступу, ён можа прывесці да таго, што пэўныя левацкія лабі у Еўропе, ва ўрадах еўрапейскіх, ды і ў Амерыцы таксама, яны пачнуць настойваць на тым, каб пачаць мірныя перагаворы. Тады застанецца гнівая сітуацыя, фактычна вайна не будзе скончана, это только будзе такое перамір'е, украінцы на это не пагодзяцца. І Беларусь застанецца пад акупацыяй, застанецца Лукашенко, застануцца этой рэпрэсіі, вынішчэння нацый, ядзерная зброя і так далей. Вось такім чынам украінскі контрнаступ трыумфальным не стаў, сітуацыя крайне ўскладнілася. Чаго ўвогуле Украіне, Беларусі чакаць найбліжэйшым часам, ці ёсць нейкія станоўчыя ўвогуле сцэнары? Я павінен сказаць, што нічога дрэннага не адбылося. У гэтай сітуацыі украінцы паводзілі сябе абсалютна дакладна і разумна. І я не магу сказаць, што не ўдаўся контрнаступ, яго не было фактычна. Таму што тая сітуацыя, якая ўзнікла на фронце,
Яна не вимагала такого контрнаступу, якого чекали профани. Так як було у Другой Сусветній війні. Танкові атаки, там, значить, войски бягуть. Це було немагчыма. Тому що для того, каб робити такий прорывны контрнаступ, трэба мець авіяцію, трэба мець адпаведную зброю, артылерыю далёкую, ну і шмат што другое. Это ва Ўкраіне не было. І паўтараю, украінцы зрабілі вельмі правільна, захавалі сваіх людзей, войска, нанеслі вялікія страты расейцам, ну і ўтрымалі, так сказаць, статус-кво, нават пэўную перавагу, улічваючы, што і на морі, і ў Крыму, і ёсць хорошыя аперацыі, всё такое. Вот, таму я б не глядзеў бы так пессімістычна, што нешта тут правалілася. Нічого не правалілася, яно засталося так, як было. І тое, што я казаў вясной, што Еўропа і Амерыка будзе цянуць гуму, што яны не падтрымаюць Украіну для неабходнага наступу, таму што ў іх свая палітыка, свае ўнутраныя разлікі, і ў выніку так і атрымалася. Але Украіна мае ўсе магчымасці перамагчы. Для этого трэба зрабіць тое, што выклаў генерал Залужны. І ён прапанаваў канкрэтны выхад. Я лічу, ну, як я лічу, чалавек цывільны, але ён лагічны, абсалютна правільны. Трэба новая сучасная зброя, новыя тэхналогіі, трэба рашучыя дзеянні з боку Амерыкі, ў першую чаргу. А Амерыка мае такія магчымасці. Мае магчымасць зрабіць рашучы паварот, мае магчымасць даць зброю, і пералом можа адбыцца. Всё цяпер залежыць, якая будзе падтрымка. Гэта вот ваенны аспект. Ну і я б тут яшчэ адзначыў яшчэ пару аспектаў вельмі важных для Украіны, ну, ускосны для Беларусі, таму што вельмі важна, як на Украіне ўсё вырашыцца. Як я ацэньваю абстаноўку і назіраю, самае важнае украінцам зараз пазбавіцца рускай агентуры. Ідзе гарачая вайна, ідзе вайна гібридная. Столькі расійскай агентуры, колькі закінута на Украіну, відаць, няма нідзе, ну хіба ў Беларусі. Притым пронизаны не просто сродки массовой информации, там усялякие структуры, а организации, которые принимают решения. Самоулада пронизана. Это вельми небяспечная з'ява. Наступный момент. Коррупция. Это уже не секрет. Всему свету уже это ведомо. Для американцев это головная боль и проблема. И об этом идет говорка. Коррупция связана с спецслужбами России. Это политика ФСБ. Развалить державу, коррупцию, красть, так сказать, и все далее. Тому вот такие три проблемы я бачу. Але паўтараю, я не схільны глядзець пессімістычна, што тут нешта правалілася, нічого падобного. За гэтае лета украінцы маюць пэўныя поспехі, захавалі армію, ёсць іх уся магчымасць пры дапамозе Амерыкі пералом будзе. Зянон Станіславович, вы кажаце, што прыйдзе іншы час, і мы все выйдзем, а людзі знутры Беларусі пытаюцца, дык а хто павядзе народ? Я вось зараз хачу ў экспрэс-фармаце прабегчыся, скажам так, па суб'ектах беларускай дэмакратыі. Вось атачэнне Ціханаўскай ў Вільні і Варшаве. Так? Мякка кажучы, палітычныя вагі не набылі. Розныя там суб'екты і фактары, там Цапкала, бабарыканцы, тое самае можна сказаць. На жаль, ва ўкраіне не сфармаваўся палітычны суб'ект вакол палка Кастуся Каліноўскага. Дзесяткамі год от вас цкавалі, прапаганда працавала супраць вас, і на вялікі жаль это таксама мае эфект. І людзі пытаюцца, а хто, калі адкрыецца вакно магчымасцяў, павядзе беларускі народ? Няма каму, вось мы не бачым канкрэтныя нейкія персаналіі там і гэтак далей, легітымныя, нелегітымныя. Як это можа адбыцца? Як можа змяніцца ўлада пры такой сітуацыі? Значит, история показывает, история борьбы
што людзі, якія пытаюцца, а хто павядзе, а за кім ісці, а што, гэта людзі ні на што не здольныя, нічого не будуць рабіць. Не трэба на это звяртаць увагі. Гэта не гавораць актыўныя людзі, якія здольныя на барацьбу. Это гаворыць абывацель, які на футболе крычыць там шайбу, шайбу, гол забі. Таму гэта ўсё пустата. Людзі, якія здольныя на змаганне, па-першае, яны не будуць так себе паводзіць, па-другое, яны будуць гуртавацца, яны будуць рыхтавацца альбо нават ужо дзейнічаць. А ёсць такія людзі, якія ўжо дзейнічаюць. Я ведаю, але пра гэта казаць не буду. Таму цяпер сітуацыя акупацыі заўсёды павінен адбыцца пэўны працэс кансалідацыі, спеласці, арганізацыі, ўсё это павінна ісці незаўважна. Людзі, якія кажуць, ну хто ж там это павядзе, хто ж, яны яшчэ думаюць, што з Расіі нешта можна будзе навадзіць. Вы ж навядзіце парадак яшчэ ў сваёй галаве. Хто наш вораг? Гістарычны вораг, што яны робяць зараз, што робяць на Ўкраіне? Гэта трэба абавязкова ведаць. Трэба ведаць, што ёсць наша каштоўнасць, што нас кансалідуе, што нас трымае. Это наша мова. А яны яшчэ будуць гаварыць, какая разница? Ну ж будуць такое гаварыць. Мы знаем гэтых людзей, якія пытаюць, ну хто же нас павядёт? Так вот тут трэба навесці парадак, трэба разумець, што наша гісторыя, гэта наша вялікая сіла, якая нас яднае, што ў нас няма іншай краіны, акрамя Беларусі. Это наша территория, это наши реки, наше паветра, наши лясы, это наш дом. Яго трэба абараняць, гуртавацца на гэтым. І я лічу, што самае галоўнае адбудзецца і павінна ў Беларусі. Не міграцыя это зробіць, а Беларусь. Там найбольшая сіла і найбольшыя магчымасці. Наша грамадства, яно зацялося, ёсць, кажу, тарфяны пажар ідзе, я просто шмат што не буду гаварыць, але тарфяны пажар ідзе, і самае, паўтараю, самае галоўнае, не адкрыцца раней часу. Вот у 2020 годзе справацыравалі, а ўжо ж планктон вырас, справацыравалі, і што адбылося? У 2010 годзе было тое самае, была правакацыя, каб вывесці людзей на вуліцу, ноччу, павялі іх да дома ўрада, дом урад пусты, там нікога не было, акрамя ОМОНа, і потым кінулі ОМОН, людзей пабілі, пакалечылі, 700 чалавек кінулі ў турмы і так далей. Это пастаянныя правакацыі, якія робяць Лукашенко, это почерк ФСБ, каб не даць магчымасці вырасці нацыянальным сілам. Вот так некалькі разоў зразалі, скашывалі як траву. То цяпер трэба ж вопыт мець, трэба гэтаму не паддацца. Але зразумець, што мы павінны змагацца за сваю волю, незалежнасць, Беларусь, мову, і вораг нас ёсць Расія і яго стаўленік рэжыму Лукашэнкі. Хамас напаў на Ізраіль. Чэргі тысячныя ў аэропартах усяго свету. Усе едуць у Ізраіль ратаваць сваю бацькаўшчыну, сваю дзяржаву. А у Польшчы 5 мільёнаў украінцаў, якія прыехалі з Украіны. І вельмі шмат спатыкаю. Людзей гадоў па 30 говорят по-русски з Украіны. Як яны тут апынуліся? Вот яны не пайшлі ваяваць, яны уцекачы. Які падход розны, таму што на Украіне, так, ваююць людзі, все, але ж там поўна саўкоў таксама. А ў нас тым больш. Так вот, калі не перамагчы гэтого саўка, гэтого пасіўнага чалавека, які чакае, што яму нехто зробіць і нехто дасць. Нехто скіне Лукашэнку, нехто яму зробіць дэмакратыю, і нехто дасць яму льготы, і нехто яму дасць усё, ён будзе жыць. Вот пакуль гэта будзе, то нічого не будзе. Таму, у прынцыпе, я паўтараю, наша бяда не ў тым, што у нас там якія лідары, якая сітуацыя, такія лідары, а ў тым, што мы павінны унутрана правесці і ў сябе самім, і ў нашым грамадстве вялікую работу на выжыванне, на барацьбу, на любоў да сваёй бацькаўшчыны, на здольнасць яе абараняць. Зенон Станіславович, вы сказалі, што тарфяны пажар ідзе. Вы ўпэўнены ў тым, што у Беларусі ёсць тыя змагары, якія сябе не праявілі, і якія сыграюць гістарычную ролю? Я ведаю. Не то, што я ўпэўнены, я ведаю. Акрамя таго, я ведаю псіхалогію беларусаў. Як толькі пачнуцца, захістаецца рэжым, ён пачне падаць,
будзе падтрымка новым дэмакратычным сілам. Мы гэта ўжо праходзілі ў 90-х годах. Як моцна стаяў Савецкі Саюз, Кампартыя, ўсё, моцна як стаялі. І ўсё, як толькі ўсё там валілася разам з путчам, увесь народ падтрымаў, школы беларускія, ўсё пайшло. Вот. І людзі, якія подвержены прапагандзе расійскай, ну, яны кажуць, да, там будуць Расію падтрымліваць, будуць нешта там на Украіну казаць, будуць, і такіх шмат. І рабіць вывады з гэтага, што гэта нейкая сіла, і што гэтай сілай трэба будзе змагацца, это памылка. Як толькі мяняецца сітуацыя ва ўладзе, у палітыцы, гэтыя людзі тут жа адмаўляюцца ад сваіх думак. Это не ідэалогія. Беларусы, якія там гавораць па-руску, падтрымліваюць Расію, яны не будуць класці жывот, калі Расія будзе здыхаць. Ну не будзе гэтага. Элементарныя рэчы. Таму наш народ, это ёсць, я паўтараю, нам важна, і наш народ, он увесь наш народ. Ці яны я бацькі, ці яны Лукашэнку падтрымліваюць, і што? Это нашыя беларусы. Нам важно, каб былі нашыя дактары хімічных навук, каб былі нашыя там лаўрэаты, каб былі нашыя вучоныя, і не важна, якіх яны палітычных поглядаў. Паглядзіце, што яны робяць. Яны проста знішчаюць разумных людзей. Яны знішчаюць нашу эліту. Яны знішчаюць нашых лекараў. Знішчаюць нашае IT. Вот у чым справа. Таму трэба разумець, што нацыя адзіная, а тое, што яны там паддаюцца, это метод мімікрыі. Люди маскируются, они хочуць выжыць, бо характэрнасць беларуса, ён хоча выжыць у любых умовах. І, дарэчы, ён выжываў у тых умовах, якіх других не выжылі. Это вельмі выжывальны народ. Вот. І як толькі мяняецца сітуацыя, я паўтараю ще раз, важно, не будуць класці жывот за Лукашэнку і не будуць класці жывот за Расію. Навошта ім это? Навошта? Яны на сваёй зямле. Яны тут нарадзіліся, яны тут іхныя, і ўсё вернецца. Вот у гэтым вера ў наш народ. Трэба яго любіць і верыць у наш народ, які б ён не быў. А палітычныя, наносныя там усякие, это ўсё мішура, это ўсё пройдзе, калі будзе сіла. А павінна быць сіла, павінна быць ідэалогія, павінны вісець сцяг наш, і говорить, вот наши прынцыпы, вот наш сцяг, мы змагаемся. Нават калі і не будуць публічна падтрымліваць нічога, потым падтрымаюць. Все показала гісторыя 90-х гадоў. Все так было. Таму трэба глядзець аптымістычна, калі ёсць жывы існуе наш народ. І не думаць, што калі народ прыстасоўваецца там пад акупанцкую ідэалогію, то ён здраднік. А што яму рабіць? Што яму рабіць? Ісці ў турму, каб яго ўсё забралі, ці каб яго, як кажуць, галавой яму дробілі? Што яму рабіць? Хто яго абароніць? Нема каму, ён сам сябе бароніць. Ну так слухайце, шкадуйце самі сябе. Вот. Таму наш народ разумны, так, у гэтай сітуацыі ён выжывае, зразумела, але гэта наш народ, які падтрымае нашыя ідэі вот гэтых вот змагароў, якія змагаюцца. Таму я вельмі высокай думкі пра свой народ, я верую яго і ўпэўнены, што трэба на яго працаваць, трэба яго падтрымліваць, вот, і рано ці позна перамога будзе за намі, таму што за намі праўда. Мы на сваёй зямлі. Ось, за намі ёсць справядлівасць, а не за гэтым рэжымам, не за Пуціным. За імі няма ніякой праўды, не лгуць, яны хлусяць, но народ жа не дурны, ён жа бачыць, хто хлусіць. Вот, таму цярпенне павінна быць, ось, і главное захаваць і стварыць сваю сілу. Такая ёсць вайна, такая цяпер вайна. І я цалкам упэўнены, што і Украіна пераможа, і Беларусь будзе вольнай. Выбітная мова, выбітны народ. Мы мелі свае гістарычныя гады 1918-1991. Ну што ж, давайте спадзявацца, што 24 ці 25 таксама стануць гістарычнымі. Шановне спадарства, я дзякую нашаму госцю, палітыку, айцу беларускай незалежнасці Зянону Пазняку за ўдзел у гэтым відэапара. До сустрэчы, всего доброго, жыве Беларусь. Жыве вечна.